Прывітанне, мае шаноўныя. Сёння мы, як і заўсёды, пачнем з зняцця зорак, а ўжо потым пераключымся на пракачку фаша Б. Зараз мы заходзімся на 9-м узроўні, калі што. Адзінае толькі папрашу вас пачакаць, пакуль я скончу з наладамі гэтага стрыму, каб усё было ў нас добра, без всялякіх вадаў і гэтак далей. Вось. Пачакайце хвіліначку, добра? Так, засталося последнее, снять лайф реакшн и можно пачынаць. Так, бачу, что трансляция ідзе, пакуль ніякіх праблемаў няма. Спадзяюся, музыка не занадта гучна для вас гучыць. Вось. І мы можем пачынаць. Адзінае толькі мне не падабаецца аконны від, а для гэтага мы зменім яго на full screen. Так, як звычайна, мы пачнем з арты, каб размяць свае пальцы, каб галава трошки настроілася на тое, каб што мы гуляем у танкі нарэшце. Не найлепшая камапа для гэтага танка, безмоўна, але ў мяне ёсць больш-менш хітрая пазіцыя. Адзінае толькі калі ЛТ ў іх будзе наглядзець вось у гэтай зоне, то яна мне высветіць. А так, адтуль я магу нармалёва ім там накідаць па галавах, па баках і гэтак далей. Так што спрабуем. Так, трэба гучнасць трошки зменшыць самой гульні. Зараз, пакуль я тут буду перанабівацца, то гэткае і зраблю. На 30 хіба што паставім. Е50 едзе, дапаможам, калі што. Ага. Ну, трошки атрымаў па задніцы. Але ў цэлым нармалёва. Так, пражэта тут. Ты выходзіш ці не? Ты глядзі на яго. О, як ён хутка праціснуў аптэку. Бачылі? Імгненна проста. Епісь, давай, паўзі, дапамагай. Віхаж на 279 едзе сюды, што? Атом, стань на месцы, не вырушыся. О, вось гэта трапнасць. Трэба будзе 279 трошки пашчакатаць, так бы мовіць. Эй, куда ты поехал? А ну вернися. Кого я стрелять буду? Проехал. Пропустили. Треба ось так звестися. 3, 2, 1. И 3, 2, 1. Хопа, поехала. Нема. Сейвіцца паскуда такая, ты паглядзі на яго. Все ведае ён. Ну нішто, мы зараз тут гвардзейцу, табе 430 трошки панавешаем. 9, 8.
Подставляешься, не? Ну что там не подается, выходит. Ну, 279 уже тут. Пакуль звёўся, ён уже проехать спеспел. На, 4, 5, 6. Ведай наших. Я и тут тебе трошки буду закидывать. Что ты думаешь там себе, а? Я 75 прокатился, трошки згубил хп. 1400. На, бляха. А ты что думал? Так, 3, 2, 1. Мы маль что звелись. Ну. И... Ёсть, трапляние. Засветились. Ну вот, я готова. Паттон. Ну. Одобрал меня фраг. О, вітанки, Анюта. Вітанки. Щось тобі не працюється сьогодні, а? Лайдачиш потроху. Ты уже и мате рассказала. Ты покуль один. Ну так, покуль что один. Я кажу, что ты уже и мать поспела уже расповести про Максимкины поспехи. Уже звонила, уже поздравляла. И он такий гонорливый зараз. Так, 704. А чому? А ось чому. Треба буде перейти на звичайні фугаси. Адзінае толькі, я так разумею, мама твоя дасюль не разумее ўсю сістэму польскую адукацыі, бо яна кажа, што зараз у яго больш выбару ў дачыненні да навучальнай установы. А насамрэч это ж не так. О, нехто тут з'явіўся. Добре, чекай, цент. Зараз зведуся. Не уезжай, не. Поехал. Так, ты стой тут. Да ёб твою мать. Ну все, на этом. Приплыли. Я, кажется, приплызнем. Штось я не разумею, пишуть, что трансляция ідзе, все ідзе, а Аня некуда пропала. Ну, добре, коли так, все равно. Куда ж ты денешься, все равно вернешься. Так, давай, Т-57. Чекай. Мне падалося, я заўважыў. Вось гэтую задачу я вельмі не люблю. Жудасна рандомная. Каб перашкодзіць усе палову каманды варожай. Такое сабе.
Так. Все ідзе, ну хіба што ідзе, але я не разумею, што не так з трансляцыяй. Яна то ёсць, то яе нема. Мінімальна, на што мне яна? Так, мы адсюль з дзесяткамі гуляем, так? У нас аж на 3 барабаны. 4, калі ўлічваць ВЗ-55. Мне блага было ўпасці там і проста знесці адразу 2 танкі. Прабач, Анюта, я бачу толькі страннае паведамленне. А, ты тут. Добра. Тэлефанавала маці твоя, так, да, Максіма. Ой, нешта мне не падабаецца гэта. Слухай, хлопча, нас тут толькі двое. Это вельмі небяспечна, што мы тут з тобой робім. Так, Рыначаронта. Ну і ўсё. Прывітанне, бляха, з таго свету. $1736. Супер просто. Туль кидаюць. Хаця і тут куди не глянь, паўсюду капсда. Глянь, я не разумею, што адбываецца з трансляцыяй, нешта. Што за халера, бляха? Што сёння адбываецца? Ці гэта АБС-ка тупіць, ці гэта што? Не разумею. Так, зараз пасля гэтага бою трэба будзе яшчэ раз залезці на налады стрыма і там паглядзець, можа там нешта не тое. Прывітанне, Верва, прывітанне табе. Паглядзеў парад? Які парад, чакай? Ты аб чым зараз?
Сёння ў мяне некая срака вытвараецца з АБС, з інтэрнэтам, я не разумею ўвогуле, што дзеецца. Калі што, ў мяне зараз на кантролі трансляцыю бой з затрымкай нібы 40 секундаў, плюс-мінус. Нейкае гаўно. Ці траблы з трансляцыі. Угу. Дзень нещадэльнасці. Халера, я ваши ЛГБТшныя гэтыя парады не разумею. Што да чаго? Так, трэба гэта разбіць усё ж такі, бо ён перашкаджае нашым двум. Адзін. Та заенчыла, ну куды ты ляціш? Як жа парад? Да які парад заенчылі вы, беларускі ці што? Аж прычым, калі, ну, разумею, тыпу, дзень незалежнасці ці нешта падобнае там, так? Але я ніколі не святкаваў гэты парад. Увогуле. Трэцяга ліпеня дакладна ў Беларусі няма дня незалежнасці. І ніколі не было. Вы проста транслюеце сваю павестачку на мяне чамусьці і лічыце, што я у гэтай павестачцы існую таксама. Ніхуя падобнага. Забудзьцеся. Мілітары трэш. А там зноўку гэтыя унітазы вазілі па вуліцах ці не? Як гэта было калісьці. Бо гэта ж такая каштоўнасць, як аказалася. Я лічу, што гэта, ведаеце, толькі для кераміну, для заводу нашага беларускага нейкая каштоўнасць, а аказалася яшчэ і для расейцаў. Адна з найвялікшых каштоўнасцяў, як паказала вайна. «15-0, ёб твою мать, што за бой?» Жартаў не разумееш, да ўсё я разумею. Просто ж кажу, вы вырашылі чамусьці патроліць гэты так званы дзень незалежнасці. Але я ўвогуле да яго абыякавы. Я б так казаў, жарт не трапіў. А жарты я разумею. Гэта проста дастаткова. Ой, ну тыршак, господі, як гэтую карту забаніць? Чаму нельга трэцюю карту забаніць у гэтай гульні? Прыходзіцца гуляць на яе. Навошта? Можа, каб яе апдэйтнулі, каб пашырылі трохі хоць. Прыйдзецца туды ў кут ехаць і адтуль ужо трохі падціскаць.
О, здесь свет. Круто. Адзінае, што я не зразумеў, гэта дзе ваюе дырыжор аркестр. А ён што, павінен ваяваць? Калі не памыляюся, ім жа медалі проста так малююць. Гэтым дырыжорам ваенным і гэтак далей, як спартоўцам. Іх прасоўванне па службе ідзе проста так, а не таму што. Ёсць траплянне. Да ёб твою мать же, за што за куты? Гэта ягонае хобі. Магчыма, магчыма. Давай, выходь. Подставляйся уже и иди в новый бой. Як яно жудасна полетело-то, а? Нешта трансляцыя дзіўная ідзе. Ведаю, я бачу гэта, але куру, яшчэ учора пачаліся нейкія праблемы, я заўважыў. Блядь, зноў у сцяну паляцела. Ці то траблы ў правайдера, ці то ў нас у хаце, я не разумею толькі што. Што канкрэтна гэта перашкаджае. Эх ты. Але калі дыктар сказаў, што БПЛА, герань у заводстве шахет. Гэта унікальная отечественная распрацоўка, я заплакаў.
Чаму? Можа там нешта і выкарыстоўваецца з беларускага прому. Таму яны і лічаць гэта отечественнай спрацоўкай нейкай. Так, чакайце, трэба паглядзець, што там з інтэрнэтам у мяне. Так, паспрабуем так яшчэ папрацаваць трошкі, калі што, то зрынемся куды-небудзь. Так, для 57 перамог, трэба адразу ікса зняць. Зараз быццам бы наладжваецца, што ты маеш на ўвазе, трансляцыя ці што? Капсда, што гэта дзеецца ўвогуле? Так, тут усё ёсць, тут усё ёсць. Яшчэ раз спраўдзіць затрымку. Так. Гэта сюды, customization. Не разумею, па наладу гульні ўсё нармалёва. Тут сервак абарваўся. Што гэта за гаўно такое? Нічога, раўналікам нічога. А скуль ты ведаеш? Ты ж не кантралюеш гэта пастаўкі і як гэта зборку. Так. Так. У нас, калі што, першынг павінен быць, так? Першынг, М26. Таксама на прыкачцы стаіць. Так, поедем улево. Мы, конечно, не доминаторы. А что нам гублять? Куда ты едешь, алло?
Так, лепі отсюда таким разі, раз там нікого нема. Так, у нас уже минус 703. Это говно, конечно. Ой, несподянка. Так. Зараз будем по године сводиться. Так, там ми повинні його зауважити, тому коли стріляти, то сюди. Ти не мог стати ніяк акуратнее? Поїхали двоє, добре. Без еха як это, штурмовик проривається. Ага. Чаротир поспел уже отъехать довольно далеко. Так, что-то доступно у нас, чекай. УДС. Мне осталось только перш и УДС с иксами. Не благо было б центр занять, коли что. Ось перша думка, яка прилетіла в голову, це поїхати на центр. Чому б і да. Ти гляди, кульки на съеде. А ну. Вусанем голову трошки, поглядеть, что там мається у нас. Там єпись мається. Три, два. А ну давай, виходь. Та йоп твою мать, ну... Чого тобі бракує? Трапляй. О, добре полетіло, повинен був попасть.
Ой. Чи то земля, чи то нешта інше. Давай, виходь. Давай, хлопче, ну. Чому такі стіпли? Там мне не подобається, що Хсор був, а потім зник. А ось і он. Тільки у сенсі не Йон, а Хсор, а Йон ворог. Так. Поехал в болото, не где там, а? Аскуда малая надоедливая. Минотавра. Я вот тут прострел был. Но тут дом не закрываю, паскуда. Да блин. Так, AMX. Будем качать его далей. Будем становиться на отстрел, на балкон. Злева. Калі не цяжка, напишите нешта у чат, бо мне здаецца, чату нема. Чат здох. Так ці не так? Стандарт, куда ты едешь, хлопче? Цікавую позицію по їху займати. О, Аня написала, що ні. Я тут, добре. Гэта просто вы маўчыце. Зразумела, а то дзіўна. Слухай, увогуле, учора памятаеш, вось колькі залівалася апошняе відэа? Это ж да халеры часу прайшло, але відэо ўсяго на 4 гіга. Нешта нездаровае у нас з інтэрнэтам трапілася ўжо.
ВРВ знік, амаль што знік. Не, мне піша, што пастаянна 3 гледачы ёсць. Часам да 6, там да 8 кідаецца. Праце нехта заходзіць і сходзіць. Але вось вы ў траіх сидзіце. Пастаянна. Адзінае, што мяне хвалюе, гэта тое, што не зусім панятна, што тут адбываецца з гэтым інтэрнэтам нашым. Чаму ён так сабе паводзіць? Нейкая гаўно пазіцыя, бляха, ненавіджу стаяць у музах. Як ты стаіш за спінамі і падох? Ці гэта ён уперад паехаў наадварот? Так. Стандарты проезжаешь, ты будешь стрелять? Не, проезжаю просто. У нас Е75 бессмертный. Восемь-два лік. Пакуль адстаяў в мазах, уже ўсё, перамога. Посадил нас на ланцуг. Не, вы сами сели, вас никто не примушал. Там пусто. Хіба что их на балконе никого нема. Ты наше паведамленне бачыш з затрымкай, здаецца. Ну вось бачыш зноўку, гэта ўсё тычна інтэрнэту. Зараз я яшчэ паспрабую аглядаць сваю трансляцыю праз канал уласніка. Можа там будзе лепш, але пакуль што ўсё ж такі сёння нейкае гаўно дзеецца. А цяпер адразу прачытаў. Ну так. Недзе тут павінен быць. Хіба там уціснуўся ў гэты камень, што не відаць яго адразу. Трэба будзе, мне падаецца, закрыць гэтыя мае паштовыя кліенты, усе, якія карыстацца могуць. І зноўку прапала, бляха. Трафік выходзячы. Так. Зараз, хвіліначку, я зменю толькі аккаунт, з якога я назіраю за трансляцыі. Так, добра. Паскуда, ён піша, што ўсё ў парадку.
А ўсё не ў парадку. Всем гледачоў. Вітаю, канешне, ўсіх гледачоў, але сёння, на жаль, у мяне нейкія траблы з інтэрнэтам, усё не ўдаецца ніяк наладзіць. То панос, то золатуха. Расцеш, у мяне 4. Не, адразу там было і 8 нават. То можа... Калі што, я нармалёва рэагую на ваше паведамленне ці не вот зараз? YouTube жартуе? Не, не жартуе, бо гэта проста людзям трапляецца у рэкамендацыі, яны ціснуць проста так. О, добра, добра. І это, значыцца, праблема была у Google Chrome пад тым аккаунтам, пад якім я быў. Супер, супер, супер. Вось, і у ім проста impressions трапляецца, яны заходзяць, трошкі паглядзяць, сыходзяць, гэта нармалёва. Калі яны не ведаюць ні стрымера, ні контенту, ні гэтак далей, то бок яны проста так, тыпу выпадкова ціснуць на іконку і ўсё на гэтым. Так, мы супраць дзевятак. Супраць дзевятак поедем направо. Поедем кошмарить гэтую гару. А ты сёння, Анюта, нешта постоянно сядзіш. У тебя там справа нема ніякіх на працы. Уже усе справаздачы паздавала. Роблю справа. Ну добре, рабі. Чамусьці патэх нема ў мяне на прыкрыцці. Здалась цябе вось гэтая Польшча, РБ інтэрнэт. Падача больше, неправда. Вось гэта я заехаў. Праверай. Усе скінуліся, усе просто. Нешта гэты фланг нашыя хлопцы кінулі. Ой, дзед не зразумеў жарт. Вы са сваімі песнямі, якія вы круцілі на фоне, таксама заябалі. Я такія песні ненавіджу. Калі не памыляюся, гэта тая, якая была згенеравана штучным інтэлектам, так? Ага. Все з вами зразумела. Блядь, уже другі раз я його трапляю і не пробивається ніяк. Нарешті його збили. Так. Фавеха. Ці она доступная мне, ці не? Не, недоступная.
Ты что, гэта ж Ганна Сілук. Ой. Это та, которая сдалась тебе вот эта Польша, в РБ зарплата больше. Это якая невестка Сялук, успомнил, это скандал с гэтай Бондаровой был. Это ж невестка Чекчерика. Ага, там уже минус. Хлопча, да поможи, а? Давай. Я за тобой. Я люблю тебя, мой серьезный дед. Сялук, принцесса белорусская... Ой, боже. Что вы верзите? Якая принцесса? Да еще белорусской эстрады. Тое, што яна адміністрацыйна пастаўлена так, гэта вядома. Яна ж невестка, так ці не? Я правильно помню? Куди ти поїхав? Боже, ну що ти робиш? Да на что ты для меня едет? Ну паскуда, ну. Мета накірована тільки за мною. Що? Що я тобі зробив? О, блядь, концепт, у тебя траблы с головою. Что ты робишь? Нарешті трапил. Белорусская эстрада, принцесса. Так, я гляжу, все ж таки нормализовалось з трансляцією ніяк, плюс-мінус. Добре, добре. Гэта азначае сапраўды, мне там быў запушчаным як яго, Outlook веб-версія, хіба што гэта ён перашкаджаў. Так, іксы паздымалі. Таму пераходзім да AMX-у і будзем катаць на ім. Што тут яшчэ ў нас? Нічога, як заўсёды. Дзе наш AMX? Вось ён. Поехали. Трэба зрабіць агляд на агратрэш, навошта? Чаму столькі ўвагі такім людзям? Ну, я б нават людзьмі іх не называў, таму што, ну, яны варцу ў сваім котле гэтым ведзьмарскім, разумееш? Адзінае, чым яны прыцягваюць увагу, гэта тое, адкуль яны беруць грошы, ўсё. Гэта адзінае, што мяне цікавіць насамрэч. Смешная. Бляха, ну... Не ведаю. Мне, ведаеш, дзе выставляюць іх смешнымі? Ёсць такі канал Міністэрства культуры. Калі ты падпісаны, то... ведаеш, аб чым я кажу. Вось там сапраўды смешна аб гэтым размаўляе ён. Даволі складана часам, але ўсё ж такі якасна.
Вось хіба што гэта адзінае, што я магу пераварыць сваім розумам наконт гэтых смешных. Не, хлопче, давай назад. Мы удвоих только там, чуешь? Назад. Больше за полову хп згубив. Ну што, чакаем, пакуль хтосьці да нас прыедзе. А цігр прачнуўся і паехаў на фланг цяжыкаў. Цігр, вярніся, а? Ну, долбаная стоялова. І незразумела, ці можна ехаць, ці нельга ехаць, таму што нашыя толькі цэнтр занялі і левы фланг. Ага. Уже нехта свеціць. Так, а тым часам яны і пад цэнтр пад'ехалі. А хто іх не свяціўся? СМВ і Лора. Паехалі. Усе астатнія свяціліся. Нішто сабе ты тут усталяваўся. Уладкаваўся, так бы мовіць. Воу, як ти його знайшов? Ну, конечно, яно не трапить. Ага, вось першае паведамленне. Што нешта не так з інтэрнэт-звязкам. Нешта не так.
И наши шипы злились. Поехали атаковать их базу и злились. Ай-яй-яй. Так, не подобається мені гэта. Лепш на МБТ покатать. Трошки сребра заробить. Где гэта МБТ? Ой, ой, як невыгодно стою, аккурат посередине. Оп, шикарно. Там Бурасик футюр, тут 140. А ну ще раз так зроби. Это ж кем надо быть, как на ФБС приехать на самую гору. Валера, бляха, где мозги у человека? Так, надо голду зародить, бо там уже сбирается болото. Чему? У нас тут больше. Поехали. Ось ты, блядь, поднасрал мне, ведаешь? Он мне показывает, что один глядаешь, а я на телефоне, на компьютере тоже два. Оу, приехали, бляха. БК выносится. Это просто YouTube. Ничего страшного. Все ён бачыць, ты паглядзі на яго.
Так, 54 секунды еще в запасе есть. 50. Тогда едем. Там ТВП повинен сбить. А, блядь, ну. Які я натрапний усе ж таки усі. Розумом ютубчик не осягнуть. Так. У його свої методи подліку глядачов. Где наш IMX? Поехали. Так, куда ж тут подеться-то? Був би барабан, я б на гору поїхав, а так? Барабана немає, тому ніде треба стати, як накидувати. А не. Уже подалося, что не засвятился, ничто себе. Ага. Коли ён заезжал отсюда, то его отсюда засветили, так? Так, зараз проверим гэтыя хмызы дэфолтныя на ЛТшку. Блайндами зняли з кустов. Так, тут меня ніхто не бачив. Это означает, что ЛТшка стоит у их на версии. Едет тут. Это не ЛТ, это прожето. А ЛТ у их где? И оно в зв'язке с прожетой и корым. Угу. Коры повинна быть тут. Килана, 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 вон тут кидаем.
Нічого, нічого. Почекай трошки. Тут мимо. БРБ это что? ВРВ Гейминг. Такое відчування ніби трапляю. Я так не бачно. А Ліра його веде. Что у нас только 2 тяжких танки там? Ты уже поздно поехал. О, кепсько. Під'їхати треба. То його отсюль не бачу. Та ну нахер. Так, МКПЗ повинен світити, немає іншого вийстя. Три семлік. Так, а прожито буде засвечене чи ні? МКПЗ мінус. І куди ти озираєшся, хлопче? Ні сюди, це факт. Так. І знову проблеми ніякі з інтернетом бачу.
Стой, не шевелися. Ну что, у нас есть шансы некие оборониться тут сине? Блять, який шансовний пацан гэты, а? 2 рази не приб'ю його, а ён яшчэ, бляха, і шот не застаўся. Шапатак. Паскуда, бляха. Як же йому шансує. Поедем до тяжиков. Первый десяток у нас только астехи. Концепт. Есть трапляние. Я не туди дерева повалил. Ей. Ну чому так? На. Тільки піксель бачний. Броня, ёпта. Ничто ты ему не зробишь. Так, объект. Ты занадто уже. Занадто подтискаешь, мне подается. Это небеспечно.
280, ну. Такое себе альфа у меня, бляха-муха. Я на что, не полетел, а? Докладно не полетел. С подпалом. Ай, ай, ой, ай. Ой-ой-ой-ой-ой. А добре-то як? Ой, слухайте, а я вельмі спадзяюся, што Кунцепанзера ніхто там закрываў. І я 2 блайнды кінуў у кагосьці. Калі не трапляла ў Кунцепанзера, то хаця б у кагосьці. Одиннадцать 2. Нешта турбобой за турбобоем. А як так? Што гэта дзеецца сёння ў рандоме? То ў мяне з інтэрнэтам нейкае гаўно, то ў рандоме нейкае гаўно. Сёння ж серада. Бля, я нават не даязджаю ўжо. На МБТ не даязджаю, разумееце? Халеры іх бяры. І ён закрыў яго. Ну бля, малайчына якая, ну. Не, конечно, могло быть и горш, але... Это уже который раз за сегодняшний день турбобой. Девятки, девятки, девятки. Поехали за камень, станем там. Можа атрымаецца накидать. Для супердзевятак будзе вельмі цяжка. 3 фазы у іх. 3 фазы ў звязку. Три фазы. Яны дакладна павінны ехаць тут. Ну, мне так падаецца, бля. Тут нету няма праходу. Я еду. Ой, тут мель, пантер стали за камнем. Ну что, люди? Не полетело, не пошло, не фартануло. Перший поехал. Другие, где третий?
Ось це наш Е75 не той робить. Поехал и сдох. И наши штаны не взяли. И судячи по тому, як роз'їхалися. Курва. Ось третя фаза. Та бля, заєншив. Паскуда, бляха. Ногу зламали. Але я без барабану. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Ось где-то залетела. Оу, яка перлина. Блять. Ай, нема що казати навіть. Нема слова. Do you see the spark? Do you feel the fire inside of me? Do you see the sparks that I'm setting free? Does the beat take you over? You just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Так, а що тут на МБТ можна зробити? Супер 9. Поехать налево. Направо, у центр. Направо не хочу, влево поехали. Ну что, Паттон, зробимо з тобою вив'ятку? Penetrate their armor. Penetration. Ой, добре. Is hit. А ти що стоїш? Ну ось, бачите, інша справа. Ага, 252 уж вот тут. Я только один набой забился. Там яшчэ Эмиль. Паттон занадто храбрый оказался. А куди? Там тортик. Ой, нет, тортика я не потяну. Тортика я не потягну. А ніяк. Ну що ти робиш? Що ти робиш? Навошта гэта робиш?
Земля забита. Треба бути хитрей. У їх хіба ж не на центр можуть бути, але там прожета наша. Цента засвітили. На, хоч нечто. Уже лепше, ніж нічого, правда? Ну что? Нашу гору уже продушили. Это добро. Давай центр глядеть. Знову 9-1. Нічого не нагадує? Так, зрозуміло. На, ногу зламав хоча б. 11-1, 11-2. Ёб твою мать. Поехали по центру, что еще робить? Яны повинны быть тут усе. Все. Супротивники скончились. Вось увесь бой. 14-2. Да. Так, сюди давай. AMX. Поехали далее на им. Ха. І знову по мапі, яку б я б не хотів бачити. Ну, давай влево станем. Поглядим, что атрымаецца з гэтага. Можа нейко ЛТХу перахопим, а може і не. Все ж таки калі-нікалі павінна шанцаваць, правда? І ўсе гэтыя ПТ пазіцыі павінны хоць калі-нікалі працаваць. Так, чувака побачить ЛТФу. Чувака подъехала вперед, но
Нікого нема. Так, там Скорпіон. Там Скорпіон. У нас мінус ЛТ. Віншую усіх. Все ж таки у їх тут нехто стоїть. Можна буде покидати блайнди. Ні, нема. Ось зараз пролетів, а перший раз хіба що попав. Цікаво. Так, з'їли нашого хлопця. У нас центр застався сам. Треба перейти на голду. Низом поехал. О, глядишь ты, 8. Давай, давай, выходь. И сухо засветило. Давай еще, ну. І з третіну. Каб я не ведаў твою так трапнасць, то я б яшчэ мог поверыць, што ты так можаш зрабіць. А, ну так, 3 на 14 лік. Халера, бляха, як гэта заябала ўжо. Это Е3. І Ю3. І такое говно творится тут, ты погляди на гэта. Ваншот камшот. Чотири 15. Бля, гэта трешак нейкі сёння. Просто трешак. Вось гэта я дзень сабе абраў, каб прыкачваць фаша.
Ха. Мы супроть девяток. Ну что, паспрабуем з гары. Слухайте, я уже на ПТ на гэтай мапе не гуляў. Грэнаву тучу гадоў. Так, ці ўлева, ці ўправа. Я-то заўсёды гуляў справа. На гары. Ну, на вось гэтым пагорку. Вось, на гэтым. Добра. Зараз поедем направо, другі раз, калі трапім сюды, поедем налево. Паглядзім, як тут сёння гуляецца гэты ўзгорак, гэтая гара. Там будзе бачна. Пайду працаваць, не сумуй. Да уж неяк. Не буду сумаваць. Не, ну куды ты засвяціўся? Ну рано яшчэ, не даехаў на пазіцыю. Дзе там гэтыя дрэва? Вось тут яны. Не бачу яго. Што? А ну чакай, дзе ты там? Эй! А зараз было крыўдна. Ну што, елка, поедзе далей ці не? Мимо. О, елка поехала все ж таки. И минус елка. Та ёб твою налево. Ой, дяку Бога, трапил. Что ты маешь на увазе? Я тебе скину маленький подарунок в Discord. Добре, погляжу, что там за подарунок есть. А ну, стой. Ага, Т-54-1 застався. Треба його ехать добирать. Але ён мне на 2 шоти. Угу. Что, тортик? Не чекав, так. Почати відступ. Yes, sir. Ну ёб твою налево. Can this be?
Я так само не разумею, як гэта можа быць. Penetration! Так. 46. Хто гэта робіць? Хто там страляе гэтымі фугасамі? Time to destroy them! Feel my wrath! Вау. Let's go! І тут, і там, і паўсюль яны ўжо. Enemy armor is damaged. Target released. Obliterate them! Auto aim! Can you done for, you clumsy fool! Увечері пятницы альбо суботу будеш радуватися. О, нават так. А, ну зараз погляжу, що ти там скинув. О, нас 3-4 глядачі. При гэтым Аня сошла. Привітання вам, шановне. Почекайте хвилинку. Погляжу, що там ВРВ скинув. А, РДР. Дякую тобі, дякую. Погляжу обов'язково. Нова частка РДР. Будеш то поглядеть у пятницу, сподіваюся. Поехали далей. Будем навешивать усім. На жаль, пакуль што ў гэтай ПТшцы няма ў мяне барабану. Але патроху, паціху пракачаем гэты барабан. До речі, ВРВ, ти глядів апошній випуск будівничого симулятора? І він же сьогодні вийшов у мене, коли не помиляюсь, у 7 годинах. Ей, хлопці, не туди ви ламаєте гэте гальо. Границі, ну. Як тобі увогуле такі агульні заходять ці не будівничі? Ти там мусор вивозив, котлована. А не тільки, там вивозив до холери ще. Не бачно його тут. Халера, один мінус маюць гэтыя гульні, гэта тое, што калі ты здымаеш там 2 гадзіны, нават з хвастом не атрымалася гэтага, як яго, таймлайна, у выніку атрымліваецца чамусьці паўгадзіны відео. Паўгадзіннае відэа толькі. Там быў кавалак адзін. Зараз прыгадаю толькі дзе. А, гэта калі я зразумеў, што мне трэба прадаць тэхніку, каб купіць гэты бетон. Вось, і на гэтым кавалку я выкарыстоўваў эмодзі. Ці варта, вось пытанне такое, ці варта іх выкарыстоўваць пастаянна? Ці наадварот, усё ж такі рабіць неяк сціпла. Без гэтых эмодзі. Бляха, ну что такое? И супротивники ничего не робят, и наши. Ну все это, ну так уже.
И я по ему, коли что, не стрелял. На, по голове тобі. Penetrated. Глядачу гэта падабаецца эмодзі? Магчыма. Магчыма. Все ж, конечно, залежыць непасрэдна ад гледача, таму я вось і пытаюсь. Бо калі я гляжу, ну, мне соу-соу. Алера, бляха, зноўку піша, што мне трэба з інтэрнэтам. Не, трэба нешта тут вырашаць з гэтым. Паглядзець тэсты, зрабіць пару штук. Таму што гэта нікуды ўжо не ідзе. Смачна есці табе. На здароўе. Ну што, дзе яны тут? Нехта тут ёсць. Эй. Ready to fire. Enemy armor is hit. Auto aim cancelled. Time to destroy them. О, прывітанне, Даніл. Справы нармалёва, дзякуй вялікі, але сёння адзінае толькі я маю праблемы нейкія з інтэрнэтам. Штосьці не ідзе ў мяне. З самай раніцы, не разумею. Усё было нармалёва на працягу 2 месяцаў, тут на табе. $516. Як табе такое? Так, 7-6, слухайте. You will pay for this. 7-7. Халера. Адкуль, Даніл, пішаш? З якой частыны свету гэтага? Дзявяткі, трошки жым-жым, але поедем, паспрабуем стаць у хмызы. Узводам граю. Насамрэч, я не маю нічога супраць. Насамрэч, было б вельмі добра, калі нармалёвы сузводны, то было б нават і цікава. Таму што, вось бачыш, мы сёння кашаю вось фаша, і без узвода даволі цяжка, таму што пака гармата яшчэ базавая там, якая она доступная, і гэтак далей, то цяжкавата немножко. У нас светляка нема. Ай-яй-яй-яй, ніхто не паехаў. Зараз як атрымаю па пысе з усіх стволоў, з усіх гармат. І ўсё, а ў іх хтосьці ўжо тут ёсць.
Так, 2 хсоры у іх, а у нас 1. Дзе наш? Бачно на гары наш. Ну што, засвечуся зноў ці не? Так, засвячуся. Ён тут. Галера, ясна, і што тут рабіць? Святла няма. Нічога не бачым. Ой, зараз ты атрымаеш, калі паедзеш. На цэнтры ў іх нікога. Гэта дзіўна. Нават пастраляць няма па каму. Тут нікога нема. А ну-ка давай, ага, усё ж таки ёсць. Бач, што вось тут. Ну што, калі нічога не бачна, то будзем усё ж таки блайнды кідаць, правда? А што нам яшчэ застаецца? На. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Єпісь ризикує. Ісці ва-банк? Ні, так чим ти кажеш? У майго танку, як бачиш, агляд зусім ніякі, бо ён зараджаны на тое, каб зводзіцца менш. Гэта ж АМБТ. Тут ніякіх аглядаў, ты што? А таму тое, што я паеду, я увогуле нічога не зраблю, я нікога не ўбачу. Працей гэта будзе марная страта і ўсё. Так, чакай, трэба неяк тут все ж таки яго... О, добра, нарэшце хоць хтосьці з'явіўся тут. Не. Гэта так ладно была мимо. Так. Ну-ка еще раз. Вось епіс у яго агляд максімальны. Ён нават можа быць пракачаны да 470, а я не. Мне будзе капзда. ВДВ подъехала. Ты что, в Беларусь вернулся, что до тебе ВДВ подъехала? А, холера. Ну вось, ну вось. Блядь, ну чаму ты не ляціш? Да, спрабую. А дзе ты чакай? Ты ж далёка зусім. Епісю, конечно, шанцуе. Ён на высокім танке едзе наўпрост уперад. О-о-о.
чакай, гэта я кагосьці нават засвяціў, 1100. Ні халеры сабе. Блядь, у землю. Здзекуецца, гульня здзекуецца наўпрост. Нічога не дае рабіць. А ну давай выходь, раз на раз, ну. Давай, ты ж 9 уровень, а я 8, ну. Ты проб'єш. Давай, хлопче. Літаки. Ну да. Трошки не пошанцевало, не доляцели, я б так сказал. Ну где ты там? Ты паглядзі на яго, як ён гэта робіць. А адкуль ён ведае, што я зараз не буду страляць? Паскуда. Вось гэта таймінгі. Вось гэта таймінгі ён злавіў. IMX, зноўку цябе. Як там у гэтых пакемонах было? IMX, выклікаю цябе. Дарэчы, трэба ж рэзервы падрубіць зноўку. Скончыліся. Куды ехаць? Направо, налево, по центру. Куды? Куды? Где десятки? Ёбаный в рот уже. Кромвель бы разлаваны. Ну так, на 6 узроўнях зараз цяжка гуляць. Асабліва на еўрасерверах. Ну, хлопец на Е50 адчувае таўтонскі геній. Ну, яму вельмі пашанцавала. Ён пракаціўся, бачыш, як далёка без страты ХП, пакуль не напароўся там на уже плотную сустрэчу. І толькі тады пачаў губляць ХП. А так, звычайна, гэта адбываецца значна раней. Там увогуле нельга праехаць без страты ХП амаль да першага. Бля. До першага самалёту ты не доедзеш. Тебе просто перасветяць і ўсё. І вам он. Опа! Зламаў наву. Ты хто? И такое бывает, но... На, кто-то там стоит, позирая. Так, а у іх цяжыкаў... Ага, вось конь. Дакладней, Карнарвон з'явіўся. Хто там яшчэ, чакай? Black Prince. Это все не тое. А ну, калі по центру поехать, слухай. Наши нормалёва так откидали их на центр. А Т-34 стоит за гэтым узгорком. Ніхто не бачыць яго. Хлопцы, давайте, подтискайте. Давай, за мною. Зараз мы ему накидаем у бубен. Ну куди ти? Вернися.
Цепляй. Я ще трапляю, давай, мало. А то зараз з правого боку вийдуть. Do not stand in the way of the shredder. Кромвель, з'їдь. Перешкоджаєш трошки. Контролюй його. Говіка мінус, і гете мінус. We shall destroy this target later. Enemy armor is damaged. Ой-ой-ой. Трагедія. Опять турбобой. 13-3. Что сегодня, бляха, такое? Сегодня что, выходные? А, каникулы у школяров. Ёб твою налево. Уже ж липень, як-ніяк. Школяры повыходили на каникулы. Ну, хоч що-то зробили. Але зовсім по досвіду ніяк. Мало досвіду. 670. Чекай, що там у мене до нової гармати і так далі? 28 тисяч. Ой, 63 200. Це ще довго. Wanna be carefree lately, yeah. Just picking up daisies. Got one too many quarters in my pocket. Count 'em like the 40 clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep. А ну, поехали на прикриття. Туди поїдемо. За гэтымі домами постоїм трошки. At last, I have my army. Now, to coordinate our attack. Бля, не ведаю як вам, а мне гэты шредер уже заебал просто. Гэтым дурным голосом раве. Так, Лора и я. Ну и все на гэтым. Что? А на что? Это ж просто фланг. На что больше? Танков больше не треба. 2 достатково. Треба зняти ось гэтую. Так. О, едзе нехто там. Ну что, домы поломали? Куди ти трапляєш? Льох, это ж дом. Як ти мажеш? Я поеду гулять у тягник. Давай. Угу. Шарфудер, конечно, не дає тут просраться трошки.
А ось цікаво, у Вафентрагера там як справа? Він там стоїть просто собі. О, приехали, бляха, у меня лаги. Трешак, просто трешак, блядь, что с интернетом сегодня? Ну ёбаный рот. Блядь, полная херня. Ну, блядь, ну... Ось як так гулять. Угу. Очнись. Поехали отсюда. Та нікуди не приїхали, у ніяку залупу. Я увогуле охереваю, що це робиться сьогодні. Да, до речі, вчора так само гэта срака була. З інтернетом. Только уже увечері. Я не мог загрузить відео по этому будівничому симулятору, но повторюся, 4 гігабайти ці 5 гігабайт воно було, і воно помпавалося, курва, бля, 1,2. Это было нечто. Дожджу? Да не, я лишу, что тут не дождь винен, тут нечто іншее винное. Куда ты глядишь? Наши стали на захоп. Ці я тут бачу кого-то, ні. Щось ти бачу. Оу, навіть трапляю. А потім ти побачиш в зацепках оператору, що ён проводив наладковые працы для вырашыць гэта сказаць, а пасля іх. Ну, слухай, такое адчуванне нібы так і ёсць. Ну, сапраўды, бо просто знянацку. Все працавала, учора было увогуле даволі круто. І толькі там пасля 7 гадзіны увечары оно такое хлоп, і ўсё ў гаўне. Стоїть у музиках. Tracking capacity. We are an easy target. Dive off! А где он там? Ничто себе. Шапотак недзе катаецца, його не бачно.
Ну. We can do better. Добре, що вас перемогли з таким конченим злученням. Я через телефон собі на лаптоп інтернет роздаю, ля 4 гігабайти помпується на хвилин 30 максимум. Ти розумієш, у мене коли все в порядку, у мене худкость доволі висока, у мене 4 гіга помпується у... Ось не спіздеть тебе хвилинок 7, ось не більше. Где-то коли все нормально. І підвищати тарифний план собі ну, не хочеться, навошта, коли його повинно хапати, того, що є. Так, а тут що можна зробити, куди поїхати? А? Подається, треба... Ні, у Окенці кепська ідея. У мене просто 2 капелюші тут, які пробиваються, і у Окенці їх бачно. Tonight I dine on turtle. Я кажу, треба буде провести пару тестов, поглядеть, что там деется, на и где проблема. Double penetration. Ну что, ты бачишь кого, не? Бачить. Ай-яй-яй. И КВ, ты повинен его высветить, коли у тебя есть роги, конечно. Так, яны ўсе заціснутыя, не павінны мяне бачыць, калі што. А вось я ЛТР павінен бачыць. Ага, там суперперш ёсць. Trash it. У нас уже минус ЛТ. Так. Я знову тут, а трансляція зависає. Ведаю, що зависає, ведаю. Усё тое самае праблемы, што і з раніцай раннай. Усё тое самае, нічога не змянілася. Enemy is hit. Стаяў, чаго стаяў? Паехаў бы куды-небудзь. Our shot did not go through. Track destroyed. We are vulnerable. Track repaired. Track fixed. Get us out of here.
Дун-дун-дун. На канцы папярэдняга бою твой танк добра заляцела. Я назаўсёды мой танк добра тут без выключэнняў нават. Пятнадцать пять. І зноўку турбобой. Ой-ой-ой. The feeling behind my eyes. You stood out 'cause you were in red. Then Ну што, яшчэ 20 хвілінак. Хіба што на гэтым будзе ўсё. В РВ трэба ісці ўмацоўным, а не трэба здаваць справаздачу. Мне калі што трэба таксама здаць справаздачу сваю. Але гэта хуценька будзе ўжо. Пасля стрыму ўжо гэта зраблю. А так за 20 минут колькі мы тут 2 баі згуляем, так? Поехали на дефолтную позицию. Some know me as Orokusaki, but you may call me the Shredder. Захопити, захистити. Навошта, калі можна настраляць і перамагчы? Так, Бурасик паехаў у цэнтр. І, хутчэй за ўсё, паспяхова его заняў. Так? Так, елка ўжо свеціць у іх. Елка ў тупую паехала. Ууу, ператрымаўся, хлопчык. We are immobilized. І глядзі на яго, ага. Які спраўны Бурасик. Опс, нешта пайшло не так. Нешта здарылася. Адзінае добра, што Бурасик з гэтай пазіцыі нічога не зробіць, калі мы будзем захопліваць базу. Так, там Е50, супраць яго будзе цяжка. Ён мяне разбярэ на кавалкі, нават не заўважыць. Куды ты вылез? Навошта? Стаяў сабе добра, захопліваў, чаго не стаіш? Колькі вас тут? Это, блядь. Да ну нахер. Напихали полную сраку, блядь. Огурцов этих. О, просто. Никчемные капелюши гэтыя набудавали в моей на голове. Эй. Давай, хоть раз яшчэ. На. Та ў сэнсе назад. Куды назад? Навошта назад?
Там тяжкий танк виліз. О, блядь, хлопці. Що ж ви так? Enemy vehicle destroyed. Ну, естественно. Натурально. You will answer for this. Просто с центра. Ой, центр одобрали, все одобрали, все. По мапе, ой, по мапе, по ПС надавали. Тільки утертися засталося. Хто тут рукається? Як завжди, нічого доброго. У меня змена планов. Чему? Что уже изменилось? Я вырвал тебя. Бля, десятки. Будем попутовать уже на этой десятке тут. И одразу голду. Снурайнер не, больше не запускал. Нема часу пока что. Сегодня планую записывать это Ghost of Tsushima. Але адзінае толькі паспрабую паспець все ж таки кастамізаваць гэты трак. Як ты раіў. Ды ўсё на гэтым. Завтра ж будем гуляць з тобой. На стрымы. Хлопцы, вы плануеце за мной паехаць ці не? Один долбоёб уже злился. Классно, что тут сказать. Ну, блядь, нічога не зробіш, гэта жаўтая. Яе прабіць вельмі цяжка. КПЗ, куди ти їдеш? Куди? Куди? Не едь, хлопчик, калі ласка, не треба так. Земля. Земля, земля, земля збита. Эй. Штось наше нічого не бачить ніде, ні там, ні там. Добре, залетіло, добре. Прочитано. Мне падаецца, трэба поджацца. Под гэты монастыр, ці як ён там. Мечеть. О, это ж мечеть мусульманская. Блять, ну что за альфою?
1200. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, 3, 2, 1. Enemy armor is hit. Penetration. One of our tracks. Просто повернулся, просто сбил. Паску. Everyone get out. Скуда просто. Где тут за что я зачепився, коли назад откатываю, я не розумію. Ну что, опошний бой на сьогодні. Хм.